Іх больш за 40 тысяч абаронцаў здароўя ашастае жыцця жыхароў Брэсцкай вобласці. І ў любы час яны могуць прыйсці на дапамогу ў самых розных складаных жыццёвых сітуацыях. Дзякуючы іх штодзённай працы ў Брэсцкай вобласці па выніках года мінулага і пачатку бягучага самая высокая нараджальнасць у рэспубліцы і самая нізкая смяротнасць. Вынік гаворыць сам за сябе. Пастаянна пашыраюцца і магчымасці высокатэхналагічнай дапамогі. Установы аховы здароўя аснашчаюцца з самым сучасным абсталяваннем, будуюцца новыя объекты. У нас на высоком уровне развита трансплантология. Она, скажем, за последних 6 лет просто преобразилась. За 5,5 лет в Брестской области пересажена 271 почка. И уровень наших специалистов – это и операции на сердце, и аортокоронарное шунтирование, и стентирование, и то высокоточное дорогостоящее оборудование, как ангиографы, которые установлены в трех регионах – это Пинск, Баранович и Брест, позволяют нам оказать помощь при острокоронарном синдроме каждому пациенту. Не толькі ў абласным цэнтры і буйных гарадах вобласці расце ўзровень аказання медыцынскіх паслуг. Даступнасць за 90 мінут. Такую канцэпцыю распрацоўваюць спецыялісты для жыхароў так званай глыбінкі, калі спецыяльны транспарт можа даставіць пацыента са складаным дыягназам у адзін з цэнтраў – Брэст, Баранавіч і Пінск за гэты тэрмін. На сегодняшний момент Брестская область – это единственная область, которая создала два крупных межрайонных центра оказания медицинской помощи пациентов с острым коронарным синдромом. Сегодня вся территория области закрыта так называемым правилом «золотого часа». З нагоды професійнага свята больш за 20 медыкаў Брэсцкай вобласці атрымалі заслужаныя ўзнагароды за выдатныя вынікі і самаадданасць прафесіі. Сярод іх і ўраш-уролаг Брэсцкай абласной бальніцы Геннадзь Баразіншчык, які аддаў прафесіі 27 гадоў жыцця і быў узнагароджаны знакам выдатніка аховы здароўя Рэспублікі Беларусь. Иногда каждый день сложные, непредвиденные ситуации возникают, где, казалось бы, их не должно быть. Это и отношения с пациентами достаточно бывают сложные, поскольку человеческий фактор, он идет во главе всего. И нельзя спрогнозировать поступки те или другие в какой-то конкретной ситуации. Сложные операции? Бывает, идешь на простую операцию и понимаешь, что здесь совсем непросто. Такой же узнагородой была отзначена и профессийная деятельность наместника головного врача по медицинской экспертизе и реабилитации Барановицкой центральной поликлиники Людмилы Король. Мы долучаемся до этих веншований и ожидаем, как работа у медиков было як мага меньше. Юрий Печур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».